Прокопович Илона. Средняя школа номер 14 города Солігорська. Аркадь Куляшов. Балада об 4 заложниках. Их вядуць па жытняй сцяжынцы 4 пад канвой. З дому 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з ім у падвал халодны гоняць цётку, сястру Міная. А Мінай – гэта бацька іх родны. Бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх белых сельсаветах клеюць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен аканіцаў пагражаюць Мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевай хаце і клеце. А не з'явіцца, расстраляны будуць заўтра заложнікі, дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці Міная, з імі цётка, родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас мардуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за краты, за якімі сонца і неба? А ці скора нас вызваліць, татка? Скора. Цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе, і ўсім нам дзіцятка волю дасць, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну, цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні, суцяжае жанчына у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, кажа праўду пра лёс іх суровы. Не павінен ведаць нічога толькі меншы, сын 3гадовы. Вы нічога яму не кажыце, навучае дзяцей Міная. Сын у сне гаворыць аб жыце, па якому пойдзе дадому. У астрожнай, трывожнай цішы сняцца краты меншаму сыну. Тут і мокрыя сцены, і мышы. Татка, татка, забыў нас, пакінуў. Спі, засні, суцяшае кабеты. Спі, сынок, не твая гэта справа. Спі, наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца ўзыходзіць, заспявалі жаўрункі ў поле. Іх вывозяць салдаты за краты. Хлопчык рад і сонцу, і волі. І салдат да сцяны прыстаўляе. Цэліць кат у льняныя галовы. Пачынае, сына Міная. Стрэл! Упаў хлапчук 3гадовы. Кат зноў пісталет знімае. На сцяне заложнікаў цені. Вот і всё. Перед бацькам Міная станьце все бацькі на калені. Олег Лойка. Бярозы, сосны, верасы. Бярозы, сосны, верасы, вятрам і сонцу беспадобы. Мае вы сімвалы красы, зямліцы родныя аздобы. Краса навек ідзе расы, як срэбранай вышэйшай пробы. Мае вы сімвалы красы, зямліцы дарагой аздобы. Сініцаў шустрыя галасы, снягір, як золкаў расцаробы. Мае вы сімвалы красы, зямліцы сонцавай аздобы. Мае любовю адрасы. Зліцця з іх прыгажосцю спробы. Мае вы сімвалы красы, зямліцы вечныя аздобы.